У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 31 студзеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко. Вітаю. Яго не зламалі. Былы вязень наваполацкай калоніі ў размове з журналістамі радыё «Свабода» апавёў пра стан палізняволенага Віктара Бабарыкі. Апошні раз яго бачылі ў калідоры ПКТ прыкладна ў лістападзе. Ён моцна схуднеў, але погляд быў вясёлы, упэўнены і цвярозы. Гэта значыць, што ён не зламаны. Суразмоўца «Свабоды» адзначае, што ў весну і ўлетку мінулага года Віктар Бабарыка адседзеў 6 месяцаў у памяшканні камернага тыпу. І цяпер, хутчэй за ўсё, ён ізноў у ПКТ. Паводле былога вязня, у зняволеных, якія спрабуюць дачыняцца з Бабарыкам, пачынаюцца праблемы. Адміністрацыя калоніі імкнецца трымаць экс-банкіра ў ізаляцыі. Мужчына таксама апавядае, што ў весну мінулага года, калі з'явілася інфармацыя пра імавернае збіццё Віктара Бабарыкі ў калоніі, шмат хто з вязняў бачыў яго з перабінтаваную галавою. Нагадаю, родныя і сябры палітыка і былога банкіра не маюць пра яго ніякай афіцыйнай інфармацыі ўжо амаль год. За мінулыя сотні адразу ў некалькіх рэгіёнах краіны людзі заставаліся без цяпла і вады. У Менску з прычыны тэрміновага рамонту камунікацыяў уначы без цяпла і гарачай вады засталіся 18 жылых дамоў і дом інвалідаў. Работы ў ліквідацыі няспраўнасцяў завяршылі раніцаю. У Азарычах Калінкавіцкага раёну без цяпла засталіся жыхары некалькіх вуліцаў і дому-інтэрнату для людзей сталага веку. Прарыў трубаправоду адбыўся і ў Мазыры. Там, ліквідуючы аварыю, у яму праваліўся трактар. 2 чалавекі загінулі ў выніку аварыі ў Жабінкаўскім раёне. Прыкладна паловіна 6-й раніцы на дарозе Слонім-Высокая побач з вёскаю Палявая рэчыца аўтамабіль «Сітраэн» сутыкнуўся з цяжкавіком «Мерседес». 40-гадовы кіроўца «Сітраэна» і ягоны пасажыр загінулі. Прычыны і абставіны трагедыі высвятляюць следчыя. На шклозаводзе «Нёман» у Бярозаўцы адбыліся затрыманні работнікаў. Як паведамляе адзін з праўладных тэлеграм-каналаў, арыштавалі, цытата, болей за 5 асобаў. Прычына нібыта распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Варта зазначыць, што гэта ўжо не першы рэйд сілавікоў на гэтым прадпрыемстве. 14 з 20 дронаў камікадзе ўдалося збіць украінскім вайскоўцам падчас начной расейскай атакі. Напад беспілотнікамі расейцы ажыццяўлялі некалькімі хвалямі, запускаючы іх з Краснодарскага краю і Курскай вобласці. Ва ўкраінскім генеральным штабе таксама паведамілі пра запуск расейцамі 3 балістычных ракетаў па Пакроўску Данецкай вобласці. Там пацярпелі 6 асобаў. У Харкаве, паводле мясцовых уладаў, атаку зазнала толькі цывільная інфраструктура. Зафіксаванае траплянне ў жылы дом і краму. Пачаўся моцны пажар. У выніку абстрэлу пацярпелі 3 чалавекі. На шчасце, абышлося без ахвяраў. Ужо сёння украінскае войска можа атрымаць найноўшыя амерыканскія ракеты, якіх пакуль няма на ўзбраенні нават самога амерыканскага войска. Пра гэта паведамляе выданне «Палітыка» са спасылкаю на крыніцы ў Пентагоне. Пра пастаўку ўкраіне ракетаў GLSDB абвесцілі яшчэ летась у лютым. Аднак на той час зброя не прайшла неабходных выпрабаванняў, таму тэрмін перадачы ракетаў перанеслі на пачатак 2024-га. Цяпер, пасля паспяховага тэставання ў небе над мексіканскую затокаю, зброю могуць перадаць Украіне. GLSDB мае радус дзеяння прыблізна 145 кіламетраў. Гэта ўдвая болей за ракеты сістэмы «Гаймарс», якія цяпер маюцца на ўзбраенні ЗСУ. Новая зброя дазволіць украінскаму войску наносіць удары глыбока ў расійскім тыле. GLSDB могуць быць запушаныя ў тым ліку з «Гаймарсаў». Наземнага варыянту гэтага ўзбраення няма нават у амерыканскага войска. У Расіі беспілотнік упаў на тэрыторыю прадпрыемства «Неўскі мазут» у Санкт-Петербурзе. Паводле расійскіх СМІ, лятальны апарат збілі яшчэ на падлёце ў небе над Колпінам. Аднак нейкім чынам той здолеў праляцець яшчэ амаль 20 кіламетраў. Упаўшы, беспілотнік пашкодзіў некалькі пустых цыстэрнаў. Узнік пажар, але яго хутка пагасілі. Таксама абломкі дрона упалі на машыны на тэрыторыі заводу. Пра пацярпелых не паведамляецца. Тым часам украінскія медыі адзначаюць, што Неўскі мазут і быў першапачатковую мэтай атакі, якую заарганізавала украінская выведка. Барыс Надеждзін, якога расійскія медыі называюць антываенным кандыдатам і галоўным апанентам Пуціна на будучых выбарах, сёння здаў у расійскі ЦВК 105 000 подпісаў за сваё вылучэнне.
Цяпер подпісы правяраюцца. Прыём падпісных лістоў камісія завершыць сёння ўвечары. На гэты момант у якасці кандыдатаў на выбары, што адбудуцца з 15 да 17 сакавіка, зарэгістраваныя 4 асобы. Дзейны прэзідэнт Уладзімір Пуцін, а таксама лідар ЛДПР Леонід Слуцкі, камуніст Мікалай Харытонаў і прадстаўнік партыі «Новыя людзі» Вячаслав Даванкоў. Усіх трох называюць спойлерамі Пуціна. Ранішні рэйс кампаніі «Белавія» ў Маскву вымушаны быў вярнуцца ў Менск адразу пасля вылету. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Матолька Хелп». Боинг 737 беларускіх авіялініяў зрабіў некалькі кругоў у паветры і прызямліўся ў менскім аэрапорце. Папярэдняя прычына развароту – самалёт не здолеў у паветры прыбраць шасі. Каля 40 пасажыраў рэйсу пазней змаглі вылецець у Маскву іншым бортам «Белавіі». Падрабязней пра гэты і іншыя навіны ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Калі вы глядзіце нас на Ютубе і пры ўмове, што для вас гэта бяспечна, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».